мы не можам разглядаць цяпер сітуацыю Беларусі асобна ад геапалітычнай сітуацыі ў рэгіёне. Таму такого адназначнага нейкага там вяртання да адносінаў з Лукашэнкам і яго немагчыма сабе ўявіць. І 25 год і гэтыя выбары нічого не памяняюць. Канешне, увага да дэмакратычнага руху, дэмакратычных сілаў можа патэнцыйна зменшыцца. І ў такім разе мы проста згубім нашу апору, магчымасць уплываць на сітуацыю, адваёўваць візы, адваёўваць адкрытыя межы. Такая рызыка сапраўды ёсць. І каб гэта не адбылося, нам трэба якраз дзейнічаць адным фронтам, нам трэба паказваць актыўнай дзейнасцю, што мы існуем, што мы не згодныя з дзеяннямі рэжыму, што мы падтрымліваем Украіну. Вялікую працу робяць беларуская дыяспара ва ўкраіне, беларускія добраахвотнікі ва ўкраіне, якія паказваюць розніцу паміж рэжымам і беларусамі. І там у нашых інтарэсах захоўваць вось гэтае адрозненне паміж рэжымам і дэмакратычнай супольнасцю. Як казаў міністр Ландсбергіс, так, у беларусаў ёсць маральны суверэнітэт.